Прыгоды Чэстара. Кніга Аяна і Маі. У адной сям'і жыў-быў шчанюк Чэстар. Сям'я была невялікая. Тата, мама, дзяўчынка і ён, Чэстар. Раней яму заўсёды было добра ў гэтым утульным доме, і жыццё яго было вясёлым і бесклапотным. Але раптам усе зрабіліся вельмі занятымі. І тата, і матуля, і дзяўчынка ледзьве заўважалі яго і ад ранку да вечара недзе прападалі. У школе, на працы, у краме. І Чэстар зажурыўся, бо вырашыў, што ніхто яго тут не любіць. Аднойчы гаспадары ізноўку забыліся вывесці яго пагуляць. Але ж яму неабходна было зрабіць свае сабачыя справы. І ўвогуле, ён так любіў гойсаць шторанку па зялёным лужку. «Досыць», – сказаў Чэстар. «Надакучыла зранку да вечара чакаць, пакуль хоць хтосьці зверне на мяне ўвагу. Пайду шукаць сабе іншую сям'ю». Шчаня вельмі любіла гэты дом і людзей, што ў ім жылі, але намеры ягоныя былі рашучымі. Доўга ішоў Чэстар, куды вочы павядуць. Так доўга, што ўжо і дом, і родны горад засталіся дзесьці ўдалечыні. Нарэшце ён апынуўся на ўскрайку леса і заслухаўся. Шумеў гушчар, у шатах дрэваў весела ціўкалі птушкі. Як хораша! – узрадаваўся Чэстар. Жыццё, здаецца, наладжваецца. Відаць, тут я і знайду сабе прытулак. Аднак лясныя птушкі яму зусім не ўзрадаваліся. «Воўк, воўк, глядзіце! У наш лес прыйшоў воўк!» – залямантавалі яны ў яго над галавой. «Гэтага нам толькі не хапала!» «Ніякі я не воўк!» – сказаў маленькі Чэстар. «Я сабака!» «Воўк ты ці сабака! Якая розніца!» – вішчалі птушкі. «Ды і ўвогуле, нам тут і без цябе цесна, няма ў нас месца для цябе!» Бедны Чэстар. Не чакаў ён такога. Цяжка ўздыхнуўшы, шчаня рушыла далей. «Магчыма, мне пашчасціць у вялікім горадзе», – падумаў ён. «Павінна знайсціся і для мяне месца ў гэтых велізарных гмахах. Я ж зусім маленечкі». Але колькі ён не блукаў па горадзе, колькі не абышоў вуліц і закавулкаў, ніводная душа не пажадала прытуліць яго. Чэстар ніколі яшчэ не пачуваўся такім няшчасным. Раней ён пра гэта не думаў, але ў горадзе ўсё было за грошы. І ежа, і вада, і нават месца для адпачынку на лужку. Куды б Чэстар не глядзеў, паўсюль цэтлікі з коштамі. У яго ж грошай зусім не было, а значыць, тут ён таксама не мог застацца. І ў тую хвіліну, калі ён так вырашыў, да яго раптам нахілілася элегантная паненка і спагадліва запытала: «Што з табой здарылася, небарака? У цябе такі няшчасны выгляд!» І Чэстар усё ёй расказаў. Паненка, не разважаючы ні секунды, адказала: «Калі хочаш, можаш жыць у мяне. Мой маленькі сабачка нядаўна памёр, і мне без яго вельмі самотна». Так Чэстар апынуўся ў найвялікшым і найбагацейшым доме з усіх, якія яму даводзілася калі-небудзь бачыць. Што гэта было за жыццё? Чэстар спаў на шаўковых падушках, яго прыбіралі ў дарагія ашыйнікі. Слугі ад ранку да вечара частавалі яго усялякімі ласункамі і расчэсвалі яго поўстку спецыяльнай шчоткай. Але Чэстар быў сабакам, а не цацкай. Аднойчы ён прачнуўся і падумаў: «Я жадаю бегаць па вуліцы, капаць ямкі і брахаць на птушак. Я хачу, каб вецер свістаў у мяне ў вушах і каб было чуваць, як мае кіпцікі стукаюць па асфальце». Падумаў ён так, схапіў свае рэчы ды кінуўся прэч. На дварэ было холадна, ішоў дождж. Чэстар зяб да костак і нават пачаў паскугольваць: Чаму мне так цяжка знайсці сабе дом?» Чэстар узгадаў, як ён быў маленькім, нязграбным шчанюком. І ў гэткі самы халодны, дажджысты дзень яго падабралі на вуліцы тата з дзяўчынкай і прынеслі да хаты. А мама напаіла цёплым малаком. Але што гэта? Чэстар натапырыў вушы. Яму падалося, быццам ён чуе, як знаёмыя галасы гукаюць яго. Гэта былі галасы трох найдаражэйшых яму людзей. Як жа ён узрадаваўся! Ён заклікальна забрахаў і брахаў, ажно пакуль яго не знайшлі. «Чэстар, дзе ты прападаў? Мы цябе так шукалі! Хадзем хутчэй да хаты! Як жа мы сумавалі па табе!» Усе ўтрох, і тата, і матуля, і дзяўчынка так моцна яго абнялі, што ён адразу сагрэўся і адчуў сябе шчаслівым. І зажылі яны ізноўку разам. Толькі цяпер усё было інакш.
Уся сям'я з задавальненнем клапацілася пра маленькага сабачку, і на выправу яго выводзілі нават не двойчы, а тройчы на дзень. Чэстэр вярнуўся ў свой дом. Цяпер ён ведаў, што тут яго любяць, і болей ужо не хацеў нікуды сыходзіць. Канец.